Дарога ў Вільню. Калі ехаць альбо ісці па дарозе, заўсёды некуды трапіш. Я вельмі люблю дарогі, асабліва ў нас, у Беларусі. Я гляджу на іх, як на творы мастацтва, вечным удзельнікам якога я з'яўляюся сам, калі проста іду па дарозе, узіраючыся перад сабой. Яна ўцягвае як вір, як магніт. Калі імкнешся убачыць, што там за паваротам, за лесам, за блізкай гарой, за далячынню і небаспадам, і душа шчыміць. Тут дарога як сімвал пазнання, якое вядзе да мэты. Можна, вядома, пазнаць свет і не выходзячы са двара, аглядаючы і раздумляючы аб пераменах. Але дарога пашырае гарызонт у бясконцасць і ўздымае дух, бо рухацца заўсёды прыемна. На Віленскіх горах, на ўзвышшах ашмянскіх, між палёў, у дарозе не спяшаю, павольна іду. Прысяду на камень валун, адпачну, аблокі ўсплываюць за сіняга лёну, маўчу. Нідзе не спаткаў я такое красы. На 10 кілометраў жыта з гары гайдаецца морам, шумяць каласы. О, мілы прастор дарагой стараны! Не хочацца верыць, што некалі ўмру і болей цябе не ўбачу. Прысяду на камень валун, адпачну, бязгучна ад радасці плачу. У маладосці было безліч дарог, па якіх я любіў хадзіць. Але была сярод іх адна рытуальная дарога, якая спараджала шчымлівую медытацыю і светлую радасць душы. Гэта дарога ў Вільню, у горад гарадоў, у горад сон, які ўсплываў пад аблокамі, набліжаўся з-за сініх пагоркаў, нібы казка, і пасяляўся ў маім жыцці. О, Вільня, як жывеш ты маё сэрца! У час спаткання іду на пляц. Вось мур, дзе апошні позірк Каліноўска. Доўга гляджу, каб панесці з сабой у душы. Сюды, на месца забойства Каліноўскага, я прыходзіў заўсёды, як прыязджаў у Вільню. Браў кветкі на вакзале і ішоў пехатой. Непадалёк стаялі грувасткія лавы з чыгунным ліццём. На іх не раз прыходзілася сядзець, назіраючы, як над вежамі дамініканскага касцёла Піліпа і Якуба кружацца каўкі ў асенняй імгле. Гэта Вільня. І вось я тут ізноў, на імгненне вярнуўся з чужыны. Як жывецца мне Вільняй. Сонца заходзіць за светлы касцёл, арганы, імша, птушак зграй, каўкі лятуць з-пад шыбеніцы Кастуся. Непадалёк ад дома, дзе некалі перад вайной жыў мой бацька, дзед і бабуля, знаходзяцца муры, у якіх Каліноўскі перад смерцю пражыў апошнія дні. Тут пісалася: Марыська Чарнаброва, галубка мая. Нішто не зрабіла тады на мяне такога вялікага ўражання,
як пісанне вершаў перад наканаванай смерцю, якія гучаць цяпер нібы звон. Так мог паводзіць сябе чалавек, які жыў вечнасцю. Так яно й было. Людзі, што змагаліся за долю і волю ўсяго народа, сапраўды рабіліся часткай вечнасці, бо ахвяраваліся будучыні. І шмат хто ўсведамляў гэта сам. Перад домам на былой Людвісарскай 9 я і цяпер спыняюся даўжэй і часта пазіраю на вокны, але нікога я ўжо там не ўбачу. На верхнім паверсе жыў мой дзед Ян Пазняк з сям'ёй. Тут жа рабілася і выдавалася беларуская крыніца, самая вядомая і папулярная беларуская газета на Віленшчыне. Тут жа ўнізе ў прыбудове, у друкарні, гэтая газета і друкавалася. Ян Пазняк, адзін з кіраўнікоў беларускай хрысціянскай дэмакратыі, быў яе нязменным рэдактарам у міжваенны час. Пачатак дарогі сюды завязваўся з суботнікаў. Праз Шадзюны, Дзявенішкі, вялікія малыя салечнікі, Яшуны, часта з заездам у Тургелі, Паўлава ды Рудоміна. Кожны год у часе студэнцкіх канікулаў я мусіў па ёй праехаць летам, калі красуе жыта, буяе прырода і воблакі над дарогай. Мінаюцца мястэчкі з касцёламі, лясы і сосны, хутары за дрынамі і гонтам, прысады з тапалёў, і сіні брук бяжыць пад колы, як стужка шчасця. Бо ўсё гэта было перажываннем радзімы, адчуваннем бацькаўшчыны найпрыгажэйшай. З бацькаўшчынай, як з каханай, добра быць разам, ісці па яе дарогах, ляцець, каб убачыць усю. Цяпер шмат што перамянілася. Паўтарыць той шлях мне ўжо немагчыма, але ўбачыць яго фрагменты можна, бо ўсё яшчэ жыве. Мне рэдка прыходзілася бываць тут у лістападзе, у чорную восень, у змрочны час, калі кароткія цёмныя дні, дажджы і імжа, голае сучча і пустыя палі. Можа, каму ўсё здасца непрыемным, панурым і шэрым, а мне такі нічога. Я люблю гэтую зямлю, нават у цёмную ноч. Тады яна свеціцца адзінокімі агнямі, пахне прэлай травой і скапаным бульбяным полем, а ў цемры і цішыні булькоча самотнае соўча і мерач, і коціцца плынню вялля. Дык паедзем з Вільні дарогай наадварот. Першы наш прыпынак – мястэчка Яшуны. Блукаю па старым парку. Кожны крок аддаецца шэптам восеньскай лістоты. Некалі ў Яшунах была родавая сядзіба Радзівілаў на ўскрайку Рудніцкай пушчы. 5 стагоддзяў таму гэта было падвіленскае месца збору велікакняскага палявання. Цяпер тут стаіць стары палац Балінскіх. 200 гадоў таму тут грымела музыка баляў, дэкламаваў вершы Міцкевіч, тут праходзілі дыспуты і літаратурныя вечары, а ладзіў іх уладар палацу, вядомы гісторык і даследчык нашай зямлі, полацкі шляхціч Міхал Ігнатавіч Балінскі. Ён ператварыў Яшуны у цэнтр краёвай культуры. Здаецца, тут яшчэ чуваць галасы Юліша Славацкага, Тамаша Зана, Антона Эдварда Адынца.
Тут бываў Яўхім Лялевы і князь Брастовскі, і шмат хто іншы, хто тут гасцяваў. У 1828 годзе Балінскі разам з вядомымі віленскімі вучонымі братамі Снядэцкімі пабудавалі тут мураваны палац і засадзілі вакол вялікі парк з сажалкай і гаспадарчымі пабудовамі. Балінскія удзельнічалі ў паўстанні 1830-31 гадоў. Выцерпелі высылку ў Сібір. У якім стане цяпер існуе гэты палац, мы бачым. Удакладню, што саветы тут ні пры чым. За саветамі палац выкарыстоўвалі для адміністрацыйных патрэбаў, і ён так не разбураўся. Тое, што бачым цяпер, ёсць вынік маразму апошніх 20 гадоў. Усё гэта чужая гісторыя для тых, ад каго залежыць яе захаванне. Наш шлях ляжыць у вялікія Салечнікі. Колькі вандроўнікаў спынялася тут, на ўездзе ў мястэчка, перад вядомай на ўсю ваколіцу капліцай Маткі Боскай. Створаная архітэктарам Ваўжынцом Гуцэвічам у канцы 18 стагоддзя, капліца перажыла ўсе войны, паўстанні і акупацыі і да сёння вітае ўсіх на дарозе. Салечнікі – мястэчка вядомае ўжо роўна 7 стагоддзяў. Належала роду Глябовічаў, шмат разоў яго спальвалі ў войнах. У 1939 годзе, пасля пачатку Другой сусветнай вайны, разам з друскенікамі і іншай часткай Віленшчыны было далучана і ўз'яднана з Беларускай ССР. Аднак праз год, восенню 1940 года, у выніку сталінскай камбінацыі і ўваходу Літвы ў ССР Салечнікі перадалі Літвійскай ССР. Так яны там і засталіся разам з Вільняй і ўсёй Віленшчынай. Далей, на ўскрайку Салечнік, мы бачым новы касцёл, пабудаваны нядаўна, а побач вялікія могілкі. Яны існавалі тут ужо ў 18 стагоддзі. У 1821 годзе, увосень, тут гасцяваў у мясцовага ксяндза Адам Міцкевіч. І якраз у гэты час на гэтых могілках назіраў беларускі абрад дзядоў. Абрад зрабіў на паэта вялікае ўражанне і паслужыў штуршком да напісання знакамітых міцкевічаўскіх дзядоў. Калі насамрэч сваяка шкадуюць, народ яму запаліць над магілай свечку. І вечнасці вятры яе ўжо не задзьмуць. Я ведаю, калі хлябец ці перапечку, ці мёду пакладуць на мокры жвір, ці жменю мукі яго пасыпяць ціха, душу насыціць тое лепш, чым вір радні на балі, зваджаным з дзяржаўнай пыхай. Пісаў Міцкевіч. Ёсць у Салечніках і помнік Міцкевічу, праўда, арыгінальны хіба што поўным мастацкім няўмельствам. Затое значна лепш і на добрым узроўні выглядае помнік Кастусю Каліноўскаму і паўстанцам 1863 года, аўтарства Валерыяна Янушкевіча, пастаўлены па ініцыятыве Беларускага цэнтру культуры ў Салечніках. Кастусь Каліноўскі навечна зліты з камянём валуном, як сімвал непахіснай волі народа да свабоды. Едзем у Дзявенішкі. Гэта мястэчка, ля якога пачынаецца Гаўя, рака,
што ўплываў маё жыццё. У 16 стагоддзі тут жыў і тварыў вядомы беларускі пісьменнік і паэт Андрэй Рымша, заснавальнік панегірыстычнай паэзіі. У 1580-х гадах ён выдаў сваю вядомую храналогію. Гэта фактычна своеасаблівы каляндар у старабеларускай мове. Як і ва ўсіх мястэчках, тут гандлёвая плошча, касцёл са званіцай і брамай, крыжы і капліцы на пачатку дарог. Маленькае мястэчка, у якім яшчэ адчуваецца дух старасветчаны. Калі едучы з Тургеляў, спусціцца на кілометр уніз па Яшунскай дарозе, злева і справа мы пабачым руіны муроў. Мне прыходзілася тут бываць і вясной, і летам, і глыбокай восенню, і зімой, калі на руінах ляжыць снег і белае ўсё наваколле. Гэта Паўлава, рэшткі маёнтка, брамаў і пабудоваў Паўлаўскай рэспублікі Брастоўскага. Гісторыя яе такая. У 1767 годзе князь Павел Брастоўскі купіў занядбаны маёнтак Мерач каля Тургеляў. Праз пару гадоў ён давёў яго да квітнеючага стану, правёўшы неверагодныя на той час рэформы. Найперш ён знёс прыгоннае падданства для сваіх сялян. Потым увесь свой маёнтак з землямі і насельніцтвам аб'явіў рэспублікай, асобнай дзяржавай. Напісаў і зацвердзіў канстытуцыю сваёй Паўлаўскай рэспублікі, якой кіраваў выбраны прэзідэнт, ён жа Брастоўскі. У рэспубліцы быў абраны і дзейнічаў сойм з грамадзянаў рэспублікі. Існаваў суд, народная міліцыя, было створана войска, на ўзбраенні якога былі нават гарматы. У рэспубліцы былі свае грошы, герб і сцяг, дзяржаўная школа, дзяржаўны лекар і канстытуцыя. Сяляне, адчуўшы волю, выгаду і парадак, сталі лепш працаваць і рупіцца пра зямлю. Справы пайшлі ўгару, народ зажыў. І ў 1791 годзе сойм Вялікага княства і Польшчы, гэта значыць Рэчы Паспалітай, прызнаў і зацвердзіў канстытуцыю Паўлаўскай рэспублікі. Якраз неўзабаве выбухнула паўстанне пад кіраўніцтвам Андрэя Касцюшкі. Паўлаўская міліцыя і войска добра ваявалі ў аддзелах паўстанцаў. Такая ёсць гісторыя гэтага месца і дзейнасць слаўнага князя Паўла. Цяпер мы бачым тут рэшткі прэзідэнцкага палацу, руіны брамаў і пабудоваў, беспамятства і запусцення. Тут гэтак жа, як і ў Яшунах і іншых месцах, нікога з цяперашніх уладальнікаў гэтай зямлі не цікавіць чужая гісторыя, памяць якой зарастае травой. Вечарэе. У люстраной вадзе возера дрыжыць адбітак касцёла у мястэчку Тургелі. Будынак магутны, пануе над наваколлем. Касцёл Маткі Божай, што віднеецца з усіх дарог, фундаваны быў яшчэ ў 1511 годзе панамі шляхтай Мангердовічам, Габрыяловічам і Міхневічам, каларытныя прозвішчы. Калі пад'язджаеш да Тургеляў ноччу, гмах касцёла свеціцца на фоне цёмнага неба. Святло слізгае па сценах, эскарпах і вежах, стварае глыбокія цені,
і ўся прастора робіцца загадкавай і таямнічай. Вяртаемся ў Вільню апусцелым шляхам глыбокай восені. Раздумляючы над Паўлаўскай рэспублікай, Радзівіламі, Балінскімі, Глябовічамі, Мангердовічамі ды Солтанамі, праймаюся тым, што разумею і бачу. 200 гадоў генетычнае вынішчэнне нашага вялікага народа мела характар масавых экзекуцыяў, характар ліквідацыі роду. Асабліва вызначыліся ў гэтым бальшавікі. Тут відаць найглыбейшая страта. Пазбаўленне ад лепшых стварае грамадства эгалітарнай інерцыі з замкнутым цыклам самазнішчэння. Выйсце з гэтага цыклу запатрабуе надзвычайных высілкаў асветы і чыну і часу. Уязджаем у Вільню ўжо прыцемкам праз вострую браму. Гэта сакральнае месца нашых уяўленняў і ўсёй беларускай гісторыі. У капліцы найсвяцейшы абраз Маці Божай Вострабрамскай, які належыць гісторыі і ўсім хрысціянам Беларусі. І, як лічыць традыцыя, гэта вобраз заступніцы нашай краіны. А на самой браме ёсць легендарны барэльеф пагоні, бессмяротна услаўлены Богдановичам. Пры саветах верш Богдановича быў забаронены, бо ведалі непрыяцелі, што гісторыя вяртаецца тым, у каго пасяляецца ў сэрцы. Дзе ні глянь, разлягаецца наша вялікае княства. Ад замку да замку спяшае мой конь, з паднятай прылобіцай рыцар імкне, ружжа блішчыць, слава Хрысту, на векі вякоў векавечная слава. Ніхто не разбурыць наш радасны свет, ніхто не парушыць спакою. Ад мора да мора наш рай, на самым краі баганоснай зямлі, як ветер імчацца пагоняй, і пыл асядае на конях.